Выробіць кубак гарбаты, даеце ёй настаяцца некалькі хвілін, але каб вы дуже занятая асоба, вы забываеце пра яе і высокая верагоднасць атрымаць гарбату з гратэскнай плёнкай на ёй. Вітаю! Гэта я нахімічыла. Нічога небяспечнага ў гэтай плёнцы няма з пункту гледжання хімічнага складу плёнкі. Але не так уж і лёгка яе адмываць потым ад каўпка. Хімікі высветлілі, што выклікае шумавінне на паверхні гарбаты. І магчымыя развязкі праблемы вар'ююцца ад дадатку ў гарбату пэўнага рэчыва да пераезду ў новую хату. Ціснеце пальчык угару, званочак і пагналі дазнавацца, што зрабіць з такой гарбатай. Навукоўцы Інстытута харчавання і здароўя ў Цюрыху ўсё высветлілі. Гарбатнае лісце мае ў складзе хімічнае рэчыва, якое адносіцца да класа поліфенолу. І гэтыя поліфенолы вельмі любяць звязвацца з, напрыклад, бікарбанатам кальцыя вашай вадаправоднай вады. І калі гэты палюбоўны шлюб поліфенолу і бікарбаната кальцыя адбываецца, нараджаецца плёнка. Самае страшнае, што яна можа зрабіць, гэта грыху адымаць водар гарбаты, бо менавіта поліфенол адказны за яго. Так што, калі вы не заўзяты эстэт, вам няма чаго турбавацца. Але калі вы заўзяты эстэт, пашукаем спосабы, як паменшыць стварэнне плёнкі. Вы можаце дадаць цытрынавага соку ў гарбату. Было выяўлена, што гэта стварае больш тонкую плёнку шумавіння, дзякуючы нізкаму кіслотнаму pH. pH – гэта мера кіслотнасці або шчолачнасці воднага раствора. Водныя растворы з pH менш за 7 называюцца кіслымі, больш за 7 называюцца асноўныя або шчолачныя растворы. У якасці альтэрнатывы можаце пачаць піць гарбату Earl Grey, таму што кіслотнасць бергамота ў той гарбаце натуральным чынам паніжае pH і паніжае магчымасць утварэння такой плёнкі. Акрамя таго, вы можаце разглядзець магчымасць пераезду ў новае памяшканне. Не здзіўляйцеся. Самы моцны фактар, які ўплывае на гарбатнае шумавінне, гэта жорсткасць вады. Жорсткасць вады вызначаецца па канцэнтрацыі тых самых мінеральных салей, напрыклад, бікарбаната кальцыя. У раёнах, дзе вадаправодная вада ўтрымлівае ў сваім складзе больш мінеральных рэчываў, поліфенолы мацней злучаюцца з імі, што прыводзяць да большай колькасці шумавіння на вашай гарбаце. Але тыя, хто п'е гарбату ў рэгіёнах з мяккай вадой, атрымліваюць значна радзей плёнкі. І яшчэ, навукоўцы высветлілі, што дадатак малака будзе рабіць плёнку таўсцейшай. Таму не дадавайце яго, калі хаціце пазбавіцца ад плёнкі. А цяпер праверым усё гэта эксперыментам. Параўнуем нашу гарбату, якая была прыгатавана на дыстыляванай вадзе, на вадаправоднай вадзе, з гарбатай Earl Grey і гарбатай, якая мае ў складзе цытрынавы сок. Паглядзім! На гэтым у нас ўсё. Цісніце падабайкі, да сустрэчы ў новых відэа.